беларускі паэт, празаік, перакладчык, крытык, мовазнаўца Михаил Павлович Пазнякоў у 2026 годзе адзначае сваё 75-годдзе. Нарадзіўся ён 24 студзеня 1951 года у вёсцы Заброддзе Выхаўскага раёна. Вучыўся спачатку ў Забродскай пачатковай школе. З 5 класа быў пераведзены ў Глухскую сярэднюю школу. Асабліва захапляўся гісторыяй, геаграфіяй і матэматыкай. Змалку кніга вабіла, чаравала будучага паэта. Адным з першых прачытаных твораў зборнік успамінаў дзяцей вайны «Ніколі не забудзем». У 1971 годзе стаў студэнтам філалагічнага факультэта Белдзяржуніверсітэта. У 1976 годзе у газеце «Беларускі універсітэт» быў надрукаваны першы верш на беларускай мове. Першая кніжка Міхася Пазнякова была адрасавана дзецям «Дзіўныя блізняты», якую склалі загадкі на беларуска-рускія амонімы. Затым з'явілася «Побач з татам», «Тры чарадзеі», «Ехаў поўны воз дзівоз», «Шые вожак кажушок», «Дзівосны свет» і іншыя. Вершы Міхася Пазнякова для дзяцей уключаны ў падручнікі, хрэстаматыі, чытанкі, навучальныя дапаможнікі. На словы паэта напісана шмат песень, асабліва для дзяцей. Ён пераклаў на беларускую мову кніжкі «Афганскія народныя казкі», «Дапаможаш ты, табе дапамогуць», кітайскія народныя казкі «Залатая ракавінка», «12 месяцаў» Самуіла Маршака, некаторыя творы Віталі Біанкі, Ханса Хрысціяна Андерсана, братоў Грым і іншых. Ён адзін з самых паспяховых беларускіх пісьменнікаў. За плечыма вялікае насычанае жыццё, у творчым багажы больш за 100 разнажанравых выданняў, 36 рэспубліканскіх і міжнародных літаратурных прэмій. Зараз Міхась Пазнякоў працуе на пасадзе старшыні Мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. Міхась Пазнякоў – адна з тых асоб, чыё імя ўваходзіць у залаты фонд беларускай культуры. А яго кнігі вы знойдзеце ў філіяле сельскай бібліятэка аграгарадка Навасёлкі і ў іншых бібліятэках Ашмянскага раёна. Прыемнага вам чытання!